Дзякуй, спадар, што ўзяў мяне на гэтае заданне. Высакародны спосаб для прымірэння. Прымірэння? Бо праз цябе я ўкляпаўся ў тое паскудства. Не бяры да галавы. Я ніколі пра гэта не забуду. Тит Пульён не забывай пра тых, хто яму дапамог. Ха. Што значыць ха? Як ты думаеш, які ў нас шансы знайсці арла? 13 легіён не ведае паразаў, га? Шанцаў кот наплакаў. Арол можа быць дзе загодна, яго маглі закапаць, расплавіць, утапіць у моры. Усё адно, што шукаць ноччу чорнага сабаку. Не знайсці арла, тое самае, што згубіць яго. Нас чакае ганьба, я выбраў цябе, бо ты ўжо і так знеслаўлены. Я суджаны на смерць. Дык мяне не памілуюць? Пульён, па сутнасці, ты ўжо нябожчык. Страт аднаго п'янага дурня не пранясе шкоды легіёну. Калі я ўжо нябожчык, дык сачы за сваім языком, спадар. Калі мне няма чаго губляць, што мне перашкодзіць, пасекчы цябе на маленькія кавалачкі і збегчы, га? Што перашкодзіць? Ну, калі табе бракуе гонару жаўнера 13-го легіёну, то я буду спадзявацца на свае адметныя баявыя навыкі. Адметныя баявыя навыкі? Ага. Ачмурэнна.